Марцін і кацяня. Апавяданне Уладзіслава Бубіна. У суседнім двары жыла кошка Люся. Яна была спрытнай і прыгожай. Аднойчы ў яе нарадзілася трое маленькіх кацянят, два беленькія коцікі і адна шэрая кошачка. Было лета. Кошка Люся любіла грэцца з кацянятамі на сонцы. Кацянятам падабалася гуляць і піць малако. Люся уважліва назірала за імі. Найбольш зухаватай і спрытнай была шэрая кошачка. Яна лічыла сябе вельмі дарослай, таму часта не слухалася сваю маму. Аднойчы, калі Люся і кацяняты спалі, маленькая кошачка вырашыла накіравацца ў суседні двор. Шэрая кошачка была занадта маленькай і хутка заблукала ў вялікім горадзе. Надвор'е было добрае, шэрая кошачка з задавальненнем гуляла і не прачувала небяспекі. Мама і Марцін праходзілі паўз кветнік, на якім забаўлялася шэрая кошачка. Якое прыгожае кацяня! Давай яго пакормім, прапанаваў Марцін маме. Добра, згадзілася яна. Надышоў вечар. Неба зацягнулі хмары, а кошачка ўсё яшчэ гуляла. Стала цёмна, грымнуў гром і пайшоў моцны дождж. Шэрай кошачцы стала страшна і холадна. Яна пачала мяўкаць і клікаць маму. Марцін пачуў, што каля дома жаласліва мяўкае кацяня. Ці можна ўзяць малечу да хаты і пакарміць? Спытаў Марцін у мамы. Кацяня, напэўна, моцна прамокла. Вядома, забяры яго, згадзілася мама. Марцін забраў шэрую кошачку да хаты і даў ёй малака. У хуткім часе кошачка сагрэлася і заснула. Надышла сонечная цёплая раніца. Марцін вынес кошачку на вуліцу. Там яе чакала кошка Люся з кацянятамі. Яна шукала шэрую кошачку і нарэшце знайшла. Марцін быў рады, што выратаваў кацяня.